Роўна 70 гадоў таму ў Вістычах пачынаўся рассвет. Ад 6 рабочых коней у складзе калгаса 30 гадоў БССР пройдзены шлях да сучаснага аграпрамысловага прадпрыемства. За апошнія гады ў 4 разы павялічылі вытворчасць малака, у гэтым паказалі рэкордную вобласці ураджайнасць буракоў – больш за 800 цэнтнераў з гектара. Але, канешне, візітнай карткай прадпрыемства застаецца сад. В прошлом году мы отметили 40-летие закладки сада, поэтому сегодня тоже в этом году с уборочной площади 155 гектаров мы собрали почти 6 тысяч тонн яблок. Это самый высокий результат за всю историю рассвета. Урожайность свыше 380 центнеров с гектара. Сакрэт такога поспеху ў людзях неаднаразова паўтарае дырэктар аграсада «Рассвет». Іх працавітасць і прафесійнасць сталі асновай для працвітання ўсяго прадпрыемства. Алена Рой працуе тут амаль 40 гадоў. Любоў да сваёй справы, гаворыць, родам з дзяцінства. У моего деда был большой сад, это целый гектар еще сада. Как я помню, маленькая была, ходила к деду в гости, и мне очень понравилось его сад, цветение, урожай, как цвела в саду гречиха. И вот это дало основу моей специальности. Адразу пасля школы ў гаспадарку прыйшоў механізатар Александр Арсенюк. За 30 гадоў, кажа, было нямала цяжкасцяў. Трудности как? Они всегда существуют, но они всегда решаются. Труд всегда делает свое дело. Я считаю, ничего тут сложного нету. Надо трудиться всем потихоньку, и будет все хорошо. У першых шэрагах ветэраны і лепшыя працаўнікі. Словы падзякі, заслужаныя ўзнагароды вялікаму калектыву адрасавалі шматлікія госці. А адчуванне свята дарылі не толькі запрошаныя артысты, але і самыя маленькія аматары яблыкаў рассвета. 70 гадоў гэта толькі пачатак вялікага і паспяховага шляху, упэўнены ў аграсадзе «Рассвет». Я всегда говорил, что «Рассвет» будет всегда процветать. К счастью, это оно свершилось, и дай Бог, чтобы было и дальше так. Я думаю, что возраст для человека это солидный, а для предприятия это только путь становления, и мы планируем развитие. Так, в 19-20 годах мы планируем построить еще одну молочно-товарную ферму с новой технологией, с новейшей техникой, и увеличим как минимум валовое производство молока на 20%. Кристина Протасовицкая, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».